Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарада. Ну і пачнем мы гэты сённяшні наш эфірны багаты вельмі настрымы дзень з нашым гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну што ж, было некалькі як мінімум таких самых топавых навінаў ад учорашняга дня, якія варта з вами абмеркаваць. Давайте пачнем з міжнародных навінаў. Ужо Белы дом пракаментаваў вынікі сустрэчы Уіткафа з Пуціным. Ну і паводле нібыта дамоўленасці ўжо ёсць спадзеў, што на наступным тыдні Трамп сустрэнецца з Пуціным, а пасля, па словах Трампа, яны нібыта ўжо і правядуць сустрэчу разам з Зеленскім. Як вы ацэньваеце перспектывы такой сустрэчы? Ну, гэта сапраўды такі план, які у Трампа існуе. Адна справа, канешне, сустрэча гэта ўсё добра, але ёсць іншыя пытанні, якія застаюцца адкрытымі, і ніякай канкрэтнай інфармацыі пакуль няма, што там будзе абмяркоўвацца і на што Пуцін гатовы пайсці. Вось тыя фармулёўкі з еўрапейскага боку, асабліва з еўрапейскіх крыніцаў. Там жа, вядома, пасля гэтай размовы Уіткафа і Пуціна была размова Трампа з Зеленскім і кіраўнікамі шэрагу еўрапейскіх краінаў і генеральным сакратаром НАТО Рюте. І вось падчас гэтай размовы тыя, хто прысутнічаў, яны праз іх прайшла інфармацыя пра тое, што нібыта Пуцін гатовы пайсці на такія крокі, якія ад яго не чакалі. І вось з гэтым звязаны пэўны аптымізм, але якія гэта крокі, што там насамрэч можа быць, ідзе там гаворка пра тое, што ён гатовы сустрэцца з Зеленскім, такога пацверджання пакуль з расійскага боку не прайшло. На што ён гатовы ў кантэксце вайны? Спыненне баявых дзеянняў, тое, што патрабуе Трамп на 30 дзён, альбо спыненне паветраных аперацый, іншае. Гэта ўсё адкрытыя пытанні. Мы пра гэта нічога не ведаем, пра гэта не паведамляецца, і можа бліжэйшым часам і будуць там нейкая інфармацыя прыйдзе, но пакуль без гэтай інфармацыі нешта ацэніць досыць цяжка. Ну, Трамп настроены рашуча. Там жа учора была інфармацыя з розных вашынгтонскіх крыніцаў пра тое, што калі такая сустрэча адбудзецца, павінен быць вынік, што Трамп не едзе туды для таго, каб проста паехаць павітацца з Пуціным, зрабіць прыгожыя здымкі і іншае. Яму патрэбны канкрэтныя вынікі. Гэта разумее і расійская старана, бо сапраўды, калі справа дайдзе да гэтай сустрэчы, а там не будзе нічога не атрымаецца, ну гэта будзе мець вельмі непрыемныя наступствы для расійскай федэрацыі. Так што калі яны ўжо ідуць на гэтую сустрэчу, напэўна, нейкія кампрамісы там будуць дасягнуты. Наколькі шырокія і наколькі моцныя, гэта ўжо іншае пытанне, але зрухі безумоўна адбываюцца. Я вось хацеў звярнуць увагу на каментары з гэтай нагоды, ну, магчымай сустрэчы, я удакладню, памочніка Пуціна Ушакова. Ну, па-першае, ён пацвердзіў, што гэтая сустрэча сапраўды плануецца. Наконт месца правядзення сустрэчы ён сказаў, што яно узгодненае, але паведаміць пра ім пазней. То есть дакладнае месца, дзе гэта будзе адбывацца, не удакладняецца, ну, прынамсі, на дадзены момант. Што тычыцца трохбаковай сустрэчы, то па словах Ушакова, Москва гэта пакінула без каментарыяў, такое вось пажаданне, ну, типа тэму, якую закрануў Уіткаф. Ну і самае апошняе, вот што мяне как бы цікавіць, ён, Ушаков, паведамляе, наступны тыдзень быў пазначаны як арыенцір для сустрэчы Пуціна і Трампа, але колькі дзён зойме падрыхтоўка, пакуль сказаць цяжка. Гэта сапраўды как бы так
ну такое тлумачэнне, што ёсць пэўныя меры, працэдуры, якія невядома колькі зоймуць, хаця здавалася б, што тут сёння выправіліся адпаведныя там службы, спецслужбы на месца будучае правядзення, заўтра выправіліся удзельнікі сустрэчы. Але ці не азначае гэта, што ўжо пачаліся нейкія віхлянні, спробы адысці ад дамоўленасці ці пакруціць яе па-іншаму? Тэхнічныя пытанні, канешне, ёсць. Яны звязаны з асаблівасцямі Владзіміра Пуціна, з тым, што ён баіцца розных тэрактаў, што ён можа не усе далёка, не ўсе краіны наведваць, меры перасцярогі і іншае. Гэта вядомыя пуцінскія праблемы. І, канешне, яны прысутнічаюць. Але наколькі я разумею з паведамленняў амерыканскіх, гэта ўсё тыя праблемы, якія можна пры жаданні вырашыць. Думаю, што справа трошки іншая. Расійскі бок не выглядае так, што яны разлічвалі, не тое, што разлічвалі, тое, што яны заходзілі менавіта з такога развіцця падзеяў. Тыя фармулёўкі, якія сустракаліся ў расійскіх паведамленнях і часткова ў амерыканскіх паведамленнях, дзе цытаваліся расійскія крыніцы, яны ішлі прыкладна ў такім накірунку, што Пуцін готовы да сустрэчы, калі будзе ў гэтым патрэба, калі будуць адпаведныя абставіны. Гэта іх тыповая фармулёўка. Яны ж таксама выкарыстоўвалі гэтую фармулёўку ў адносінах да Зеленскага, да той сустрэчы, якую яны усякімі магчымасцямі ўсё рабілі, каб гэтая сустрэча не адбылася. Там ж заўсёды казалі, мы ж не можам так проста ўзяць і сустрэцца. Трэба адпаведную падрыхтоўку зрабіць, выйсці на адпаведныя вынікі. Вось калі мы выйшлі на адпаведныя вынікі, такая сустрэча тэарэтычна магчыма. І вось тут, мне падаецца, разважанні былі ў гэтым напрамку. Калі-небудзь мы, безумоўна, сустрэнемся, абмяркуем і іншае. Но з Трампам гэта так не працуе. Гэта чалавек, які не любіць чакаць. Яму трэба адразу. Вось ён хоча мець вынік. Ён за гэта, відаць, учапіўся за гэтыя расійскія словы. Яны, напэўна, былі трошки перакручаны амерыканскім бокам, у тым сэнсе, што Расія не проста не супраць сустрэцца, яна жадае сустрэцца. Яны амаль мараць пра гэтую сустрэчу з Трампам, і вось Трамп гатовы, і гэтая сустрэча будзе хутка. Калі амерыканскі прэзідэнт кажа, што ён гатовы з табой сустрэцца і хоча хуткай сустрэчы, а гэта так ці інакш самы магутны чалавек на гэтай планеце, што тут Пуціну застаецца? Сказаць, не, мы ж не можам так, гэта ж так не працуе. Нам же трэба, як кажа Пяскоў, працоўныя групы скласці, эксперты павінны абмеркаваць. З Трампам такое гэта не спрацуе. Калі б яны Трампу зараз хутчэй за ўсё ў гэтай сустрэчы адмовілі і сказалі, не, мы так не можам, тады б, напэўна, атрымалі бы вельмі жорсткі адказ і, магчыма, ўжо сёння атрымалі санкцыі. Ці атрымаюць яны санкцыі, гэта пакуль пытанне адкрытае. Але гэта не выглядае так, што гэта той сцэнарый, які яны запланавалі. І наступны крок у гэтым, ён для Расіі увогуле, я б сказаў бы, нават непрымальны, сесці за стол перамоваў з Зеленскім. Я магу себе толькі одну умову прадставіць, пры якой бы яны на гэта задаваленне пагадзіліся. Гэта капітуляцыя з боку Украіны. Вось калі прыняць капітуляцыю, ён быў бы не супраць. А вось сесці з Зеленскім за один стол, абмяркоўваць, на роўных весці нейкі дыялог, прынамсі спрабаваць, пасля ўсяго таго, што яны казалі і кажуць наконт Зеленскага, нелегітымны прэзідэнт, узурпатар і іншае, мы яго не прызнаём, гэта вельмі непрыемна. Тое, што кажа Ушакоў, мне такое ўяўленне склалася. Яны будуць ставіць на тое, што падчас перамоваў з Пуціним, з Трампам, прабачце, атрымаецца дамовіцца. Вось гэта іх даўняя мара. Мы з Трампам усё падзелім, усё вырашым, нам ніхто іншы не патрэбны. То бок, можа, яны сапраўды вераць у тое і мараць пра тое, што яны змогуць перацягнуць Трампа на свой бок, і сустрэча з Зеленскім можа ўжо ўвогуле быць непатрэбнай, ніхто не будзе на гэтым настойваць. Калі ўсё ж такі гэты план А, так бы мовіць, самы пажаданы план не атрымаецца, прыйдзецца
ім пагаджацца на нейкія кампрамісы. Хутчэй за ўсё на нешта яны ўжо пагадзіліся. Калі б Трамп не бачыў, што будзе, можа быць канкрэтны вынік, які ён можа прадставіць, хутчэй за ўсё на гэтай сустрэчы б ён не пагадзіўся. Што тычыцца месца сустрэчы, яшчэ такі адзін апошні пункт, гэта хутчэй пытанне, каму зрабіць падарунак. Бо тая краіна, якая арганізуе гэтую гістарычную сустрэчу, яна зверне на сябе ўвагу, яна атрымае дадатковыя знешнепалітычныя пункты. І тут жадаючых сапраўды шмат. Гэта і Турцыя, канешне, гэта і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, гэта Саудаўская Аравія, Катар, ну, напэўна, гэтае кола. Я не веру. Там, канешне, у Еўропе выказваюцца меркаванні, што сустрэча можа быць у Швейцарыі альбо ў Аўстрыі, у нейтральных краінах, але нават калі мы пакінем па-за ўвагай ордэр міжнароднага крымінальнага суда, мне вельмі цяжка уявіць сябе, што Пуцін пагадзіцца і рызыкне паехаць у нейкую еўрапейскую краіну. Гэтага, хутчэй за ўсё, не будзе. Гаворка ідзе вось пра тыя краіны, якія я пералічыў. Ну і тут пытанне, хто атрымае падарунак. Атрымае падарунак Эрдаган, альбо атрымае падарунак кронпрынц Саудаўскай Аравіі Мухаммед бен Салман. Спадар Александр, я не зразумеў, а Лукашенко што, вот так вот і застанецца без падарункаў, ці што? На месцы Лукашэнкі вось якраз таки наступае той момант, які трэба было выкарыстаць, паспрабаваць выкарыстаць. Ён павінен ужо учора быў выйсці. Ну што значит павінен? Гэта так. Ну гэта мела пэўны, калі б Лукашенко разумеў, як працуе сучасная камунікацыя, які ёсць магчымасці, каб наўпрост звярнуць на сябе ўвагу, быць у цэнтры ўвагі, дык ён ужо учора выступіў бы з прапановай правесці гэтую гістарычную сустрэчу менавіта у Мінску. Ну і зноў жа, напэўна, палітычны цырк у гэтым кантэксце не прадугледжаны, гісторыя сур'ёзная, і хутчэй за ўсё нейкай адмашкі з Масквы не было. Яны там пакуль уначы вырашалі самі, што зрабіць. Ну а зараз выглядае так, што рашэнне ўжо прынята. Канешне, ніхто б ніколі ў Мінск не прыехаў бы. Гэта гісторыя відавочная, і Трамп бы не пагадзіўся, бо зноў жа для Трампа гэта таксама пытанне, каму я дам вось гэты падарунак. Бо калі Трамп камусьці дае падарункі, ён хоча нешта атрымаць узамен. Чаму мінскія перамовы увогуле адбыліся ў 15 годзе ў Беларусі, чаму гэтыя працэсы былі? Ну таму што сітуацыя для еўрапейскіх краінаў безвыхадная была. Яны прыехалі туды, куды іх фактычна Пуцін запрасіў. Там асабліва было не да таго, каб выбіраць месца. Зараз іншая сітуацыя і зусім іншыя гульцы. Так што ў гэтым сэнсе Лукашенко можа папрасіць пра падарунак, но он яго не атрымае. Ну вот бачыце, вы кажаце, калі б Лукашенко лепш разбіраўся, калі б ён глядзеў нашыя эфіры, то лепш бы разбіраўся, а не чытаў толькі тыя дакладныя запіскі паводле наших раздрукоўкі наших эфіраў, якія яму там таварыш Вакульчык перадае, ці хто там яму іх падносіць. Але вы сказали про умовы, і вось сапраўды, ці ёсць нейкая, ну прынамсі я разумею, что можа быть меркаванні у экспертаў, что там зараз можа быть ужо пишуць у Европе, якія магчымыя могуць быць умовы выстаўленыя Москвой на тое, каб на якія пагадзіўся Трамп. Таму что калі чытаць канспіролагаў з тэлеграм-канала генерала СВР, то яны пишуць про тое, что яны нібыта высунули сустрэчную прапанову, пагадзіўшыся на перамір'е ў паветры і на вадзе, а таксама выказаўшы гатоўнасць да магчымага перамір'я на зямлі ўжо ў бліжэйшы час. Ну і пишут далей: сутнасць гэтых умоваў па зразумелых прычынах пакуль раскрываць не можам, але гэта самыя сур'ёзныя падзвіжкі з боку расійскага кіраўніцтва за ўвесь час міратворчай місіі Трампа да дасягнення перамір'я. Пэўныя саступкі давядзецца зрабіць і еўразвязу. Так вось, ёсць нейкае ўяўленне, што гэта могуць быць за умовы, за саступкі і гэтак далей? Ну, што тычыцца перамір'я на вадзе, то пра гэта сапраўды не пішуць, прынамсі.
А тое што гэта можа быць пірамідрыя ў паветры, ну так, гэта інфармацыя, но гэта інфармацыя была ўжо некалькі дзён таму, яна з'яўлялася ў расійскіх крыніцах, потым была публікацыя Bloomberg агентуры Bloomberg, потым была публікацыя Reuters. То бок так, пра паветра сапраўды разважаюць, гэта ўзгадваюць. Але ізноў жа, калі нават чытаеш публікацыі альбо слухаеш падкасты самых інфармаваных журналістаў, нават у іх няма нейкай канкрэтыкі. Тыя фармулёўкі, якія ідуць, яны вось менавіта агульныя, як я ўзгадваў, што Пуцін прадэманстраваў гатоўнасць пайсці на тыя крокі, якія ад яго не чакалі, на большыя крокі, чым ад яго чакалі, але што гэта насамрэч маецца на ўвазе, пакуль пытанне адкрытае. Но мне падаецца, што трэба падыходзіць да гэтага вельмі асцярожна. І нават калі расійскі бок там рабіў какие-то прапановы, абяцанні і іншае, ну мы ж ведаем, як яны гэта звычайна робяць. Гэтаму можна толькі давяраць у той момант, калі гэта рэалізавана. А пакуль гэта ўсё існуе на словах, гэта застаецца словамі. Тым больш, што яшчэ да гэтых перамоваў паміж Пуцінам і Трампам колькі дзён, ніхто ж не ведае, калі яны канкрэтна адбудуцца, і можа адбыцца на фронте ўсё, што заўгодна. Там сітуацыя вельмі дынамічная, могуць адбыцца падзеі, якія кардынальным чынам зменяць і гэты ход перамоваў. Пакуль не выглядае так, што Путін хацеў бы дамовіцца. Мне вельмі цяжка уявіць сябе сітуацыю, дарэчы, не толькі мне, гэта я чую і ад шматлікіх іншых экспертаў, вельмі цяжка уявіць себе сітуацыю, пры якой расійскі бок спыніцца, так бы мовіць, на дасягнутым. Бо адразу ж узнікае гэтае пытанне. Ну вы гэтыя рэгіёны украінскія анексавалі, вы іх абвесілі часткай Расійскай Федэрацыі. Вы тут ужо колькі часу гаворыце пра тое, што гэта мінімальныя мэты гэтай аперацыі. І раптам вы спыняецеся і кажаце, ну ўсё, ну не атрымалася. Ну цяжка уявіць, што Путін пойдзе на такія крокі. Але, магчыма, ціск такі, з аднаго боку ціск, а з другого боку надзеі на супрацоўніцтва з амерыканцамі такія моцныя, што ён і на гэтыя свае мары можа заплюшыць вочы. Альбо прынамсі сказаць, ну добра, зараз не атрымалася, але можа там праз нейкі час будзе іншая сітуацыя. Паспрабуем яшчэ раз. Давайте больш шчыльна да беларускай повесткі зараз звернемся. І другая навіна, якая ускалыхнула сацыяльныя сеткі як мінімум, гэта... Але давайте вот так вот. Сёння раніцай Лукашенко пачаў нараду за закрытымі дзвярыма з КДБ. Ну, здавалася б, ну, КДБ і КДБ, чаму не? Але гэта здарылася сёння пасля учорашняга паказу нібыта расследавання фільма ад лукашэнкаўскіх прапагандыстаў на беларускім тэлебачанні. І вось там же ж как бы сведчанне паспяховай аперацыі спецслужбаў Беларусі, якія, оказывается, вельмі паспяхова усучылі Тихановскай 15 000 евро. Так вось, супадзенне ці што, вот што чакаеце хоць за закрытымі дзвярыма, але чаму зараз вось гэтая сустрэча менавіта здарылася? Я не думаю, што гэта супадзенне, так бы мовіць, яны хутчэй за ўсё і показалі гэты фільм менавіта да гэтай сустрэчы, бо ізноў жа, калі вось так паразважаць наконт таго, калі паказваць. Ну, зразумела, яны гэта рыхтавалі да 9 жніўня. Добра, до 9 жніўня пытанне, конечно, цікавае, чаму яны з вось гэтым усім тым, што яны паказваюць, чаму яны чакалі з гэтым, там, не ведаю, 4 гады. Чаму яны не показалі гэта ўсё ў 21 годзе? Вядома ж, ўсё тое, што яны дэманструюць, было ў іх распараджэнні ўжо ў 21 годзе. Ну да ладно, гэта іншае пытанне. Вось.
яны жадаюць паказаць гэта да гадавіны. Но сёння ж не апошні працоўны дзень на гэтым тыдні. Этот фільм можна было паказаць і заўтра, і яшчэ бліжэй да 9 жніўня. Не, яны вырашылі гэта паказаць раней да гэтай нарады. Ну а нарада з КДБ, яна мае, канешне, сувязь, як мне падаецца, з пратэстным кантэкстам і ўвогуле дзейнасцю дэмакратычных сілаў. Таму што уладам не падабаецца, і гэта відавочна, гэта бачна па іх рыторыкі не падабаецца, гэта тое, што дэмакратычныя сілы імкнуцца ўмяшацца ў іх перамовы са Злучанымі Штатамі, выходзіць са сваімі прапановамі і іншае. І яны, напэўна, абмяркоўваюць, як гэтаму супрацоўнічаць. Мне падаецца, гэта адна з тэмаў. Ну і, канешне, астатнія тэмы па лініі КДБ, звязаныя з Украінай, гэта ўсё прысутнічае. Но кантэкст не выпадковы, бо відавочна жнівеньскія дні, да яшчэ і амаль палова круглай гадавіны пратэстаў, гэта той кантэкст, калі мае сэнс правадзіць нарады менавіта з камітэтам дзяржаўнай бяспекі, які, як вядома, у тагачасных падзеях адыграў важную ролю. Слухайте, давайте мы трошечку, можа быть, такі аналіз усё ж такі, ну як без гэтага напярэдадні 9 жніўня 5 гадавіны. Скажите мне, яны ж нам ужо некалькі гадоў расказваюць, стаўшы ў пафасную позу, як яны усіх гэтых змагароў перамаглі, перадушылі, перасажалі, заціснулі пад плінтусы, яны адтуль баяцца вызірнуць, а не тое, што нешта там зрабіць. Яны там расказваюць, колькі яны ўжо ў цвікоў у труну дэмсілаў убілі. І ўсё гэта, то есть вот нема, і ўжо не кажучы про тое, что гэта пустое месца, на захадзе ніхто іх не слухае, ніхто іх увагі на іх не звяртае, з кім там перамаўляцца і далей цытаты. У той же час іх подрывае і у іх разрывае ўсё, што магчыма, як толькі плануюцца нейкія там маршы, акцыі, там пачынаючы ад 25 сакавіка і зараз марш до 9 жніўня. Маршы, дарэчы, шмат дзе па ўсім свеце, па якіх гарадах плануецца правесці. Іх ужо не толькі ад маршаў, іх ужо ад канферэнцый, якія там праходзяць за закрытымі дзвярыма для абмежаванай колькасці людзей, таксама подрывае, там выскакивае следчы камітэт с вачыма вот такими вот і пачынае ўсім пагражаць. Чаго іх так подрывае? Яны ж усіх перамаглі. Ну, па-першае, яны сваімі паводзінамі абвяргаюць свае ўласныя наратывы. Калі сапраўды тыя, хто дзейнічаюць за мяжой, не маюць аніякага ўплыву ні ў краіне, ні за межамі, і ўжо нікому даўно не цікавыя, да і з тых падзей ўжо прайшло 5 гадоў, дык навошта такая велізарная ўвага? То бок гэта абвяржэнне уласных наратываў. Калі мы гэта ўсё будзем разглядаць з пункту гледжання рацыянальнасці, то зразумець гэта цяжка. Гэта і рацыянальныя паводзіны. Гэта паводзіны, звязаныя пераважна з эмоцыямі, з пачуццём помсты, якое па-ранейшаму прысутнічае. Жнівень – гэта месяц-трыгер для Александра Лукашэнкі. Кожны жнівень, гэта можна назіраць у ягоных паводзінах, пачынаючы з 21-го году. Вось была першая гадавіна ў 21-м годзе і далей. Гэта такі пэўны трыгер. Успаміны прыходзяць, вельмі непрыемныя успаміны. І помста, якая, безумоўна, прысутнічае. Вось гэта пачуццё помсты, што не ўсім адпомсцілі. Вось тыя яшчэ, каму не адпомсцілі, яны там знаходзяцца на захадзе, працягваюць працаваць, выходзяць нейкімі ініцыятывамі і іншае. Акрамя таго, гэта можна разглядаць і ў традыцыі савецкай прапаганды, і ў традыцыі савецкага КДБ. Калі мы паглядзім на сітуацыю другой паловы 20-го стагоддзя, яны ж таксама рэагавалі вельмі гучна і эмацыянальна на дзейнасць рознага кшталту эмігранцкіх суполак, якія там дзейнічалі ў Злучаных Штатах, у Заходняй Германіі, Канадзе, іншыя. Ну, дзейнічалі, займаліся там сваёй пэўнай палітычнай, культурнай і іншай дзейнасцю. Іх уплыў на сітуацыю ў тагачаснай савецкай Беларусі, назовем так, быў досыць абмежаваны.
вельмі абмежаваны, гэта яшчэ вельмі дыпламатычна я выказваюся. І тым не менш, што рабіў савецкі КДБ разам з прапагандай, яны там штампавалі розныя брашуры, газетныя публікацыі, ўсё магчымае пра дзейнасць тых званых эмігранцкіх арганізацый, суполак і іншыя. Тым самым яны фактычна гэтую інфармацыю распаўсюджвалі у самой Беларусі. Тое, што мы назіраем зараз, ну гэта тое ж самае. Ну хто з аўдыторыі там гэтых каналаў ОНТ і іншых асабліва сочыць за тым, што робяць дэмакратычныя сілы ў Варшаве? Ну я думаю, не шмат людзей сочыць. А вось зараз паказваюць такія рэчы у прамым эфіры, ідуць разважанні на гэты конт. Яны пра гэта пішуць у сваіх тэлеграм-каналах, і іх уласная аўдыторыя атрымлівае тую інфармацыю, і можа сама себе ставіць пытанне: ага, яны яшчэ ўсе ёсць, яны там дзейнічаюць, яны там з кімсьці сустракаюцца, яны там якія канферэнцыі праводзяць і іншае. То бок з пункта гледжання эфектыўнай прапаганды, калі мы говорим пра эфектыўнасць, гэта неэфектыўна. Але ізноў жа тут галоўныя эмоцыі, ну і каб галоўнаму, як яны кажуць нават у сваіх гэтых фільмах, каб першаму спадабалася. Ну вось першаму відавочна такое спадабалася. І гэты фільм, які яны зрабілі перш за ўсё яго відавочна для яго самога. Так, я, каб не забыцца, нагадаю усім яшчэ раз, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Ну, калі гэта для вас небяспечна, то читайте без подписки, але абавязкова читайте. Вот, як это не дзіўна, чалавек аналізуе так з гумарам і такі сатырычна падзеі у Беларусі ва ўсім свеце, а ён так перамаглі ўсіх лукашысты, што прызналі экстрэмісцкім канал чалавека, які вось вядзе яго з Германії. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на наш YouTube Еврорадио і наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свае падабайкі, націскайте на званочак, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і магчыма, падтрымайце нас, ёсць функцыя падтрымки, альбо задавайте пытанні свае праз донат, яны будуць выведеныя на экран, і мы іх абавязкова у першым шэрагу побачым. Спадар Александр, і ўсё ж таки, калі вярнуцца да гэтага фільма, ведаеце, там за 2 дні да яго паказу прапагандысты ўжо ў сваіх тэлеграм-каналах ужо распісвалі: да гэта будзе магутнейшы удар, да гэта Хіросіма і Нагасакі ў адным флаконе, да ўсё у труху, у шчэпкі, усе вашыя там дэмсілы і ўсё астатняе пасля вот этого вот матэрыяла кампрамата, які мы вам пакажам. Ну, показалі. І вот як там труха, там вот все, Хіросіма, вот якія у вас уражанні? Ну, давайте там пачнем тады з двух частак. Там же фактычна две часткі. Першая частка тычыцца Павла Латушкі, другая частка тычыцца Святланы Ціхановскай. І я пачну класічна з жанчыны, з другой часткі пра Ціхановскую. Ну, як гэта выглядае? Ну, нават ходзіць у яе па кватэры генерал, наколькі я разумею гэтага чалавека, менавіта такі чын, і з скрытай камерай здымае, там вядзе нейкія размовы. Ну гэта ж выглядае, мякка кажучы, несур'ёзна. Ці гэта ўзровень? Нават калі гэтыя факты, я не ведаю, факты, не факты, і ўся гэтая гісторыя з гэтымі грашыма, мне, дарэчы, увогуле не цікава, як там хто каму што прапаноўваў, не прапаноўваў. Я задаю себе пытанне: ну а што гэта змяняе? Вось мне падаецца, вельмі слушна на гэтую тэму напісаў Александр Кнырович. То бок, што гэта ўвогуле змяняе гэтая сітуацыя з 15 тысячамі? Якім чынам гэта змяняе ўспрыняцце тых пратэстаў, якія ў жніўні 2020 года былі ў Беларусі? Чым важная гэтая падзея? Што там такое было? Тым больш там падкінулі, прасіла яна гэтыя грошы. Гэта ж пытанне, хто каму верыць. Каму падабаецца афіцыйная версія, паверыць вось гэтаму фільму. Той, каму афіцыйная версія не падабаецца, паверыць таму, што распавядае Святлана Ціхановская. Ну, выглядае гэта ўсё так... Ты за гэтым сочыш, гэта ўмяшанне ў прыватнае жыццё
калі паказваюць вось такія кадры, безумоўна, без дазволу тых людзей, якія там у гэтай кватэры прысутнічалі. Ну і ўзнікае пытанне, ну а навошта гэта робіцца? Ну што нам дае гэта інфармацыя? Што яна змяняе? Ну нічога не змяняе. Яна нам, я выбачаюсь, гаспадар Александр, яна нам показывае, что здаравенныя мужики, спецслужбы, за якімі стаіць аграмадная дзяржаўная рэпрэсіўная машына, якія да гэтага пагражалі, тэрарызавалі яе некалькі гадзінаў, там жанчыну некалькі гадзінаў у кабінеце у чалавека каманды Лукашэнкі Ярмошынай, зараз прыйшлі і паказваюць сябе герояў, што як яны змаглі абыграць і перамагчы вось гэтую жанчыну, якая у прынцыпе нават не палітык, а хатняя гаспадыня на той момант. Вот як яны яе змаглі перамагчы. Ну і што, можа, паказваючы як яны усе пратэсты такім чынам перамаглі. Ну, в прынцыпе, ад іх нечага чакаць іншага, но не даводзіцца. Іх для гэтага і вучаць, рыхтуюць, псіхалагічную апрацоўку праводзяць. Прапаганда, якая вось гэта радасна зараз нам паказвае і расказвае, паглядзіце, якія перамаглі вось гэтыя мардавароты. Тут проблема не тое, что проблема гэта не тое слово. Гэтая прапаганда арыентаваны на тых людзей, якія не рэфлексуюць. Вось якім показалі, вось які яна ўзяла грошы. Там же галоўны гэты момант, вось гэты скрутак з грашыма. То бок тое, што вось грошы перадаюцца такім чынам, гэта паказвае, якія ўяўленні там пануюць пра грошы, пра грашовыя сістэмы, іншае. Таму чалавеку, які задае пытанне, на таго гэта не ўплывае. Ну, бо у розніцы ў тым, як там было гэта і якія былі акалічнасці, розніцы няма. Факт застаецца фактам. Яна ўдзельнічала ў гэтых выбарах і шмат што сведчыць пра тое, што яна ў гэтых выбарах перамагла. Вось. І мы ведаем, на які ўзровень яна выйшла пасля гэтых выбараў. Так што вось гэтыя рэчы насамрэч важныя, а не тое, хто там какія грошы каму прынёс, хто з кім размаўляў і іншае. Цяпер гэтая гісторыя, якая тычыцца Павла Латушкі, ўсё там падпал, які нібыта быў спланаваны. Тут ізноў жа мне было б цікава пачуць яго каментары, што гэта насамрэч было. Гэта дапаможа лепш зразумець, якім чынам гэта ўсё рабілася. Але калі я паглядзеў гэтую частку, у мяне ўзнікла толькі адзінае пытанне. І гэта пытанне не да Латушкі, гэта пытанне для беларускіх дзяржаўных органаў. Менавіта, добра, вы атрымалі такую інфармацыю. Рыхтавалася такое жахлівае злачынства. Вось яно рыхтавалася, і яно магло б змяніць карэнным чынам ход гісторыі. Чаму вы не зрабілі нічога з чалавекам, які гэтае злачынства рыхтаваў? Ну, вядома ж, гэта інфармацыя імі была атрымлена ў жніўні, там, старэчы, не зразумела, як хто дзейнічаў, якія былі ўрэшце рэшт мэты іншыя. Але чаму ж вы не спынілі? Чаму вы дазволілі гэтаму чалавеку пакінуць Беларусь? Чаму не былі прыняты адпаведныя меры? Вось гэта пытанне. І чаму вы паказваеце ўвогуле гэтае відэа раптам у 2025 годзе? Чаго вы чакалі усе гэтыя 5 гадоў? Атрымалася не адно пытанне, атрымалася шмат пытанняў, но гэта галоўнае пытанне насамрэч у кантэксце такіх прадуктаў, якія выпускаюцца. Тут жа галоўнае не ў тым, што яны паказваюць, а пытанне ў тым, навошта яны гэта паказваюць. Ну, тут вось сапраўды, да, навошта яны паказваюць. Вот такі адзіны атрымліваецца кампрамат, які ў іх быў, і быў у іх 5 гадоў, там, здаецца, 10 жніўня гэта ўсё датавана 20-го года, і вось 5 гадоў. Чаму зараз? Чаму праз 5 гадоў? Гэта вельмі добрае пытанне, чаму праз 5 гадоў. Напэўна, я выкажу сваё меркаванне. Мне падаецца, што вось дэмакратычныя сілы Лукашэнку менавіта апошнім часам перайшлі моцна
перайшлі дарогу і сапсавалі настрой. Што я маю на ўвазе? Галоўны знешнепалітычны праект Лукашэнкі, як мне падаецца, у 2025 годзе, гэта паляпшэнне стасункаў з амерыканцамі. І ён робіць у гэтым напрамку шмат намаганняў. Нават вось мы гэта бачылі падчас сустрэчы Лукашэнкі з Пуціним на Валааме, як ён там выказваўся, як асцярожна, з якой сімпатыі для Трампа нават у такіх умовах. Ён мае надзею, што атрымаецца палепшыць стасункі, што амерыканцы адменяць санкцыі, што амерыканцы прызнаюць яго, дашлюць амбасадара. Ну яму гэта важна, ён савецкі чалавек. Для яго, у яго дваістае стаўленне да амерыканцаў. З аднаго боку нянавісць і пагарда, а з другога боку таксама і павага, што гэта вораг, якога я паважаю. І вось калі гэты вораг і мяне паважае, і да мяне адпаведна ставіцца, ну тады я сапраўды сур'ёзны чалавек. І вось зараз, што мы бачым? Дэмакратычныя сілы імкнуцца ў гэтыя перамовы паміж Трампам, паміж амерыканцамі і Лукашэнкам увайсці. І гэта Лукашэнку вельмі моцна, мне падаецца, не падабаецца. Ён баіцца таго, што дэмсілы сапраўды могуць гэтыя перамовы ў пэўны накірунак павесці, могуць паўплываць на амерыканцаў, а амерыканцы могуць выказаць непрымальныя для яго патрабаванні. То бок ён бачыць, што зараз яны перашкаджаюць таму праекту, на які у яго ён ускладвае вялікія спадзяванні. Ну вось мне падаецца, што вось гэты ўсплеск раптам, які прыйшоў, што яны паказалі гэта не ў мінулым годзе, не 2 гады таму, калі цікавасць да дэмакратычных сілаў у самой Беларусі была куды больш вялікая, чым сёння, што гэта звязана менавіта вось з гэтым фактарам. То бок гэта не нейкі палітычны разлік. Гэта як у Лукашэнкі вельмі часта бывае. Гэта асабістае. Давайте, вось, можа быть, закрываючы гэтую тэму, ўсё ж таки ваше меркаванне, вот як мы абмяркоўваем чаму зараз, мне ўсё ж таки і зараз я читаю в сацыяльных сетках, вось вялікае абмеркаванне ў чаце рэфарматараў ідзе на тэму, чаму ўсё ж таки і Ціхановская, там ці яе каманда там неяк не зрабілі, каб чаму яны падрабязна не расказалі про гэтую сітуацыю з гэтым канвертам, з гэтымі 15 тысячамі, ці то долараў, ці то еўра, ці то яшчэ невядома чаго. І узнікае, задавалася гэтае пытанне не адзін раз Ціхановскай. Я асабіста ёй задаваў 2 разы гэтае пытанне. Яно гучала ад Роўды, яно гучала ад Мікіты Мелкажёравая, яно гучала ад іншых журналістаў і замежных у тым ліку. Навошта? Вот які сэнс і як гэта тое, што вот маўчала, пакуль не выйшаў, хай сабе гэта правальны, хай гэта абы што, а не кіно і там не та самая вброс нейкі прапаганды, але вот як это паўплывае на стаўленне прыхільнікаў? Думаю, не паўплывае асабліва. Тыя людзі, якія станоўча ставяцца да Ціхановскай, будуць далей ставіцца станоўча. Для іх яна куды больш, чым просто палітык. Гэта, дарэчы, цікавая асаблівасць Ціхановскай. У тым сэнсе я гэта назіраю ўжо на працягу 5 гадоў. Канешне, у яе хапае памылак. Усе палітыкі робяць памылкі, усе людзі робяць памылкі. Але стаўленне, ёсць пэўная аўдыторыя, якая да яе памылак, неўдалых крокаў. Іншыя ставяцца досыць спакойна. Ёсць шмат людзей, якія да Ціхановскай па-чалавечы, вось менавіта па-чалавечы ставяцца вельмі прыязна. А калі ты да чалавека ставішся прыязна, калі чалавек падабаецца, то ў прынцыпе ты гатовы і больш узважана і спакойна ставіцца да розных праблематычных падзеяў. Так што я думаю, што радыкальна не паўплывае. Тыя, хто да Ціхановскай ставяцца дрэнна, яны пабачаць у гэтым яшчэ адно пацверджанне і будуць казаць, ну мы ж гэта заўсёды казалі, вось яна такая. А тыя, хто ставіцца да яе
прыязна просто скажуць, ну гэта ж КДБшная аперацыя, ну вы разумееце, калі паспрабаваць цвяроза паглядзець на гэтую тэму, то я б тут вылучыў бы два аспекты. З палітычнага пункта гледжання не гаварыць пра гэта, яна, напэўна, не ведала, што яны рабілі там нейкія здымкі гэтай камерай, но гісторыю-то яна ведала, таму палітычна гэта был не самы ўдалы крок, назову так дыпламатычна, пра гэта не казаць. Па-чалавечы я яе разумею. Яна па-чалавечы, мяне да яе пытанняў няма. Яна перажыла тады ў жніўні 20-го года, ды ўвогуле увесь гэты увесь гэты 20-й год, яна перажыла жахлівы стрэс. Яна прайшла праз выпрабаванні, да якіх звычайныя вопытныя палітыкі не заўсёды гатовыя. А Ціхановская не была вопытным палітыкам. Яна чалавек, для якога палітычнае жыццё, палітычная кар'ера толькі ў 20-м годзе пачалася. Яна была не падрыхтавана да такіх сітуацый. А хто падрыхтаваны да такіх сітуацый? І я думаю, што ёй па-чалавечы было проста неўтульна, непрыемна звяртацца вось да тых падзеяў, варушыць гэтыя падзеі, ну і рабіць рэфлексію. Ну гэта ж вядома, мы ж гэта ведаем, амаль, я думаю, што шмат хто гэта можа пацвердзіць. Калі ў цябе ў жыцці здараецца нешта непрыемнае, і ты разумееш, я паводзіў сябе, напэўна, не так, як трэба было, альбо мае крокі былі неўдалыя, альбо, можа, я рабіў усё правільна, але вынік атрымаўся дрэнны. То бок непрыемныя рэчы. Калі ёсць такія непрыемныя рэчы, рэфлексаваць на гэты конт, разважаць на гэты конт, звяртацца да ўсяго гэтага. Гэта па-чалавечы вельмі непрыемна. Ну зараз палітычна атрымаўся вось такі, я б не сказаў бы там буйны скандал, мікраскандал, гэта гісторыя з гэтымі грашыма. Яна высунула сваю версію, дарэчы, яна ж досыць аператыўна адрэагавала, і я думаю, зноў жа паўтаруся, што на тых людзей, якія па-ранейшаму да яе ставяцца прыхільна, для якіх яна была і застаецца прэзідэнтам света, і на іх гэта не паўплывае. Ну і завяршаючы на нашу сённяшнюю сустрэчу, хочу закрануць такую тэму. Вы звярнулі ўвагу на публікацыю у нямецкім выданні Берлінер Цайтунг. Там напублікаваны артыкул экс-кандыдата ў прэзідэнты, былога лідара «Гавары праўду» Андрэя Дмітрыева, які заклікае еўрапейцаў да перамоваў з Лукашэнкам, ну і, безумоўна, да зняцця санкцый. Ну, не нова, мы бачылі не адзін раз, як былы лідар зграі маладых ваўкоў Макея, не ведаю, правда, ці сталі яны зараз маладымі ваўкамі Рыжанкова, відаць не, але тым не менш. Евген Прыгерман таксама спрабуе публікавацца ў розных сусветных нейкіх бюлетэнях, СМІ, у ЗША тым жа самым. Ну, ці вот як ён недавно пахваліўся таким же самым артыкулам на адным з азербайджанскіх вядомых СМІ. То есть яны таксама там прасоўваюць гэтую тэзу, што санкцыі дрэнна, што санкцыі яны бязлітасныя, але і бессэнсоўныя, і што трэба перагортаваць старонку. Але ўсё ж таки спрацуе? Вот якая мэта? Даходзіць гэты месседж, які прыйшоў праз Берліна Цайтунг ад Дмітрыева да еўрапейскіх палітыкаў, грамадства і гэтак далей. Які сэнс ва ўсім гэтым? Я б сказаў бы у тым, што артыкул, ён жа насамрэч у Дмітрыева такі больш стрыманы. Галоўны месседж там такі, каб Еўропа не забывалася пра Беларусь, наладжвала кантакты і астатняе. Каб кантэкст быў больш зразумелы, я просто хочу нашим слухачам і гледачам трошки патлумачыць, як такія публікацыі увогуле з'яўляюцца, паколькі я сам не так рэдка пішу касцявыя артыкулы, вось калі мяне там запрашаюць, альбо я сам прапаноўваю, каб лепш разумець, як увогуле такія рэчы з'яўляюцца. Тут звычайна дзве магчымасці. Альбо ёсць аўтар, у якога ёсць пэўная рэпутацыя, імя, які лічыцца экспертам у пэўнай галіне,
галіне, ён можа пэўнаму выданню альбо выданням прапанаваць артыкул на тэму, якую цікавіць. Тады гэтае выданне можа адгукнуцца і сказаць: ну так, цікавая тэма, давайте зробім гэты артыкул. Іншая магчымасць — гэта калі выданне самое шукае чалавека, які можа напісаць такую колонку на такую тэму, і звяртаецца да яго, звяртаецца да эксперта. У нямецкай журналісцкай прасторы распаўсюджаны абодва варыянты. Што тычыцца гэтай гісторыі з Дмітриевым, то трэба перш за ўсё звярнуць увагу на выданне. Берліна Цайтунг — выданне з супярэчлівай рэпутацыі. Гэта газета, гісторыя, якая ідзе яшчэ ў ГДРаўскія часы. Яна належыць прадпрымальніку Хольгеру Фрыдрыху, які ў мінулым быў, дарэчы, супрацоўнікам штазі. Гэта вельмі заможны чалавек, які вельмі моцна ўплывае на рэдакцыйную палітыку, і гэтая рэдакцыйная палітыка, яна хутчэй за ўсё ідзе ў такім крытычным, вельмі крытычным напрамку да сённяшніх нямецкіх уладаў. Яна ідзе ў напрамку да супрацоўніцтва, прынамсі да паляпшэння стасункаў з Расійскай Федэрацыяй. Там з'яўляецца шмат досыць крытычных артыкулаў наконт украінскага кіраўніцтва. Украіну там крытыкуюць, гэта таксама ёсць. Там публікуюцца функцыянеры такіх партый, як Саюз Сары Вагнер і гэтак далей. То бок, калі зусім коротко сказаць, гэта досыць спецыфічнае выданне. Мой нямецкі калега Саша Ілка Кавальчук вельмі трапна назваў гэтае выданне берлінскай праўдай. Ён называе ў сваіх публікацыях, ён заўсёды кажа, гэта не Берліна Цайтунг, гэта насамрэч берлінская праўда, і гэтым самым паказвае, якая тэндэнцыя ў гэтага выдання. Тое, што такое выданне ўзяло артыкул Дмітрыева, гэта не выпадкова. Яны друкуюць такія рэчы, першае. Ну і другое, тэзісы Дмітрыева, яны адпавядаюць ідэям і поглядам тых людзей, якія робяць гэтую газету. Бо яны сапраўды лічаць, што трэба супрацоўнічаць і з праблематычнымі рэжымамі ў Беларусі, у Расіі, у Азербайджане і іншае. Так што ў гэтым сэнсе гэта тое, што пасуе гэтаму выданню. Калі ўзяць тэзісы Дмітрыева і іх уплыў, то я сур'ёзнага ўплыву не бачу. Я не бачу нейкага рэзанансу, я не бачу нейкіх рэакцый на гэта. Не ў Германіі, не ў беларускім кантэксце. Я зыходжу з таго, што гэта погляды Дмітрыева, у тым сэнсе ён і прытрымліваўся і раней гэтых поглядаў. Ён чалавек паслядоўны, безумоўна паслядоўны ў гэтым сэнсе. У артыкуле, дарэчы, слушна падкрэсліваецца тая акалічнасць, што Дмітрыеў быў арыштаваны пасля выбараў 2020 года і адсядзеў тэрмін у беларускай турме і застаўся ў Беларусі. Гэта таксама падкрэсліваецца. Гэта прапаноўваецца чытачам як свайго кшталту погляд з Беларусі. Но гэта той погляд, які адпавядае таксама жаданням беларускіх уладаў. Я думаю, што гэты артыкул з'явіўся, таму што Дмітрыеў ведаў, што яму за гэты артыкул нічога не будзе, інакш ён проста не стаў бы яго пісаць і друкаваць. І, напэўна, там з'явіўся ён пасля адпаведных кансультацый з магчыма камітэтам дзяржаўнай бяспекі альбо іншымі беларускімі структурамі. Так, лукашэнкаўцы жадаюць весці кансультацыі і перамовы не толькі з амерыканцамі, але і з еўрапейцамі. Но пакуль нішто не гаворыць пра тое, што гэтыя жаданні знаходзяць нейкі водгук у Еўропе. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Віталій, які прыйшоў, відаць, пазней і ўсё хвалюецца, ці абмяркоўвалі мы ядерны кампрамат на латушку. Раім пераглядзець наш эфір па яго заканчэнні спачатку. Усё там было. Як і пра канферэнцыю і марш, які будзе ў Варшаве, мы таксама казалі і пра тое, чаму так рэжымных як карнікаў, так і прапагандыстаў падрывае
ад гэтых падзеяў праз 5 гадоў пасля таго, як яны ўсіх перамаглі. А с Александром Фридманом я на сёння развітваюся. Нагадываю яшчэ раз подписываться на яго телеграм-канал. Спасылочка ёсць у нас у опісанні. Ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еврорада, каб не пропускать наши штотыднёвыя сустрэчы са спадаром Александром Фридманом. Ну і не забывайте про наш новый YouTube канал «Навокал». Там документальныя і не толькі фільмы, якія робіць наша редакцыя. Падтрымлівайце нашу працу, ну а мы будем працаваць для вас. І мы, і наш шановны гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фридман. Ад абоіх з нас з усімі на сёння развітваемся. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.